Эскалацыя ізраільска-іранскага канфлікту. Уначы бакі зноў абмяняліся ударамі ракетаў і беспілотнікаў. Пры гэтым сістэма ізраільскай паветранай абароны «Жалезны купал» не справілася з усімі цэлямі. Частка ракетаў патрапіла ў жылыя дамы. Ёсць ахвяры і параненыя. Між тым, армія абароны Ізраілю Цагаль заявіла пра сканчэнне маштабнай серыі удараў па аб'ектах інфраструктуры іранскага ядравага праекту. У выніку атакі па аб'екце ў Ісфахане пашкоджаныя 4 будынкі, у тым ліку завод для канверсіі урану і завод для вырабу палёных плітаў. Павелічэнне ўзроўню радыяцыі за межамі пляцоўкі пакуль не фіксуюць. У дадатак Ізраіль атакаваў найбуйнейшае ў свеце газавае радовішча. Пажары пачаліся і на нафтабазе Шагран. We've taken out their senior military leadership. Мы пазбавіліся ад іх найвышэйшага вайсковага кіраўніцтва. Мы пазбавіліся ад іх галоўных тэхнолагаў, якія кіравалі стварэннем атамнай зброі. Яна пагражала нам, але не толькі нам. Мы зрабілі ўсё гэта і шмат іншага, але мы таксама ўсведамляем факт, што зрабіць трэба яшчэ больш. Таму мы рыхтуемся, мы праклалі шлях да Тэгерану, і нашыя пілоты ў небе над Тэгеранам нанясуць па рэжыме аятолаў удары, якія яны нават не могуць сабе ўявіць. Як далей будзе развівацца канфлікт між Ізраілем і Іранам і да чаго ён можа прывесці? На гэтае пытанне на форуме ў справе бяспекі Глобсек у Празе адказаў прадстаўніку абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук. Все будет залежать от устойлівасці зараз режима аятол, потому что відавочна по тых дзеяннях, якія я зараз бачу, Ізраіль взял курс на знішчэнне гэтага режима. Можа быць, пойдзе ситуация в той бок, калі будут пэўныя заварушэнні внутренние. Можа быть, наадварот, кансалідацыя народа вакол агрэсіі, то, что подаецца прапаганда Ирана. Тому могут быть разные варианты, в гульню могут включиться іншыя гульцы глобальные. Крымінальны аўтарытэт з Беларусі Дмітрый Галеў цяпер у Польшчы, прычым на законных падставах. Пра гэта піша выданне «Віртуальна Польска» са спасылкаю на крыніцы ў польскай паліцыі. 3 чэрвеня арганізацыя «Байпол» паведаміла, што ў Варшаву прыбываюць адмыслова падрыхтаваныя прадстаўнікі групоўкі Галеева, таксама вядомага як Міця Галей. Іхная мэта ўзяць пад кантроль мясцовы крымінальны свет і дыскрэдытаваць беларусаў у Польшчы. Як сцвярджае «Байпол», Галеў атрымаў для гэтага фінансаванне ад рэжыму Лукашэнкі. У польскай паліцыі журналістаў выдання «Віртуальна Польска» запэўнілі, што сур'ёзна паставіліся да гэтай інфармацыі і цяпер яе правяраюць. Праблему папулярнай сеткі фастфуду «ДНР Кинг». Эканамічны суд Менску распачаў справу аб яе банкрутстве на заяву інспекцыі Міністэрства падаткаў і збораў па Менскім раёне. Сетка «ДНР Кинг» паўстала ў 2011 годзе. На піку развіцця ў 2023 яна мела 18 гандлёвых пунктаў па ўсёй сталіцы. Аднак летась кампанія спыніла працу і пачала распрадаваць актывы іншым брэндам. Як выявілася, «ДНР Кинг» мае запазычанасць па падатках памерам амаль 1,5 мільёна рублёў. У тым ліку больш за 300 000 рублёў пені. Пры гэтым няма ні маёмасці, ні грошай на рахунках, каб разлічыцца з даўгамі. Ініцыятыва «Мальдзіс» выкупіла першае выданне жазла кіравання Сімеона Полацкага. Гэта адзін з найбольш каштоўных кніжных помнікаў, створаных беларусамі. Жазло кіравання надрукавалі ў Маскве ў сярэдзіне 17 стагоддзя на царкоўна-славянскай мове. Гэта першая выдадзеная кніга беларускага манаха-асветніка Сімеона Полацкага. Яе змест прысвечаны аналізу памылак і разыходжанню з вучэннем царквы у выступленнях старавераў. Кнігу набылі ў Польшчы на сродкі беларускіх ахвярадаўцаў. У будучыні яе плануюць перадаць у Полацкі музей-бібліятэку асветніка ў якасці падарунку. Дагэтуль кнігу будуць выстаўляць падчас адмысловых захадаў за межамі Беларусі. Асветнік Сімеон Полацкі – постаць агульнаеўрапейскага маштабу і адна з самых яркіх асобаў у гісторыі ўсходняй Еўропы ў 17 стагоддзі. Шмат у чым ягонае жыццё і творчасць, у тым ліку кніга «Жазло кіравання», адлюстроўваюць культурную спецыфіку Беларусі як еўрапейскай краіны з асаблівай ідэнтычнасцю і гістарычнай спадчынай, якая склалася ў выніку сінтэзу традыцыяў і ўплываў з захаду і ўсходу.
Новый Airbus Белавій выканаў першы рэйс з Менску ў Стамбул. У нашу краіну лайнер трапіў насуперак санкцыям еўразвязу. Паводле прэс-службы авіякампаніі на борце Airbus A330-200 былі 177 пасажыраў, якія, цытую, высока ацанілі камфорт і зручнасці новага самалёта. Яны заключаюцца ў большай адлегласці паміж шэрагамі сядзенняў і наяўнасцю гарызантальных фатэляў у бізнес-класе. Наступны рэйс лайнера запланаваны сёння па тым жа маршруце, аднак самалёт будуць выкарыстоўваць і для іншых кірункаў, у тым ліку Масква і Дубай. Кіно пад адкрытым небам, фудкорты, майстар-класы і шмат музыкі. У Менску праходзіць ужо культавы фестываль «Вуліца Ежа». Ён стартаваў у суботу ў батанічным садзе, аднак сённяшняя праграма не менш насычаная за ўчорашнюю. Арганізатары абяцаюць больш за 40 фуд-тракаў са стравамі кухняў свету, барныя лакацыі з летнімі напоямі, крафтавыя кірмашы з вырабамі ад беларускіх майстроў, дыджэй-сеты, спартовыя ды іншыя забавы. Для самых маленькіх наведвальнікаў будуць працаваць гульнёвыя зоны з аніматарамі і атракцыёнамі. Квіток на пікнік каштуе 25 рублёў, дзецям ад 12 до 18 гадоў 12 рублёў. Цягам лета фестывалі ў Менску пройдуць яшчэ 19-20 ліпеня і 30-31 жніўня. Напярэдадні ў Варшаве прайшоў парад роўнасці, які сабраў дзесяткі тысяч удзельнікаў з усяго свету, што падтрымліваюць супольнасць ЛГБТК+. Сярод іх і беларусы. Давайце паглядзім, як гэта было. Мы прэзентуем роўнасць і салідарнасць усіх беларусаў, беларусак і усіх беларускіх персон. Салідарнасць ментальную, не ведаю, духоўную, идеологичную и так далее. Так мы за равность, мы за равные правы. В Польше полгода, уехал по политическим причинам, арестовали жену, и, собственно, теперь мы вдвоем здесь. И наш первый прайд. Вообще, я не бывал никогда в Европе, и после Беларуси видеть такую свободу самовыражения, это что-то невероятное для меня. Выступаў за спыненне гвалту над мірнымі грамадзянамі ў 2020-м, а праз 5 гадоў адрокся ад сваіх словаў у эфіры прапагандыстаў. Мае калегі з СММ-рэдакцыі апублікавалі ў Фейсбуку Белсату зварот вядомага беларускага стэндап-коміка Вадзіма Галыгіна, 5-гадовай даўніны, і прапанавалі параўнаць з ягонымі цяперашнімі выказваннямі. Пожалуйста, остановите кровопролитие, прекратите насилие над собственным народом. Есть один единый народ, народ Беларуси, который требует восстановить справедливость и остановить кровопролитие. С огромной любовью к своему народу и к своей стране, Вадим Галыгин. Все было неправильно понято, или же передернуты факты, и те люди, которым было выгодно и удобно, были представлены, потому что я же помню, как это все разлетелось, там Галыгин поддержал. Да, это все абсолютно диаметрально противоположно. Когда Вадим, Галыгин не поддержал? Безусловно. Моя основная была задача вообще в чем в этом? Потому что я видел признаки всего того, что называется большой, серьезно подготовленной провокацией. І, наконец, выданне «Цікавостка». Ці задумваліся вы пра тое, як каўкае рысь? Як мінімум, зусім не падобна да хатніх катоў. Пачуць незвычайны гук можна на рэдкіх кадрах з прыпіскага нацыянальнага парку, што ў Гомельскай вобласці. Відэа дзеліцца тэлеграм-канал Белсату. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Усяго вам добрага і беражыце сябе.